Гэта не я. Гэта ён. Ён, а я. Гэта я. Быць або не быць. Я ёсць, і мяне няма. Я? Ці не я? Ён ці я? А, ратуйце. Бедная Бромба. Вядомыя дэтэктывы Каэтан Хрумс і Кот Макавіты робяць усё, каб прарвацца праз гушчар загадак і пастак жорсткага, хлуслівага злачынца, хамелеона Супер. Які лёс чакае герояў фільма «Таямніца шыфру Марабу». Гэта хамелеон Супер, які беспакарана і двудушна прыкінуўся адважнай Бромбай. Не дзіўна, што сапраўдная Бромба трызніць. А гэта вядомы паэта Фікандер разам са сваёй музай Мальвінкай. Яны нават не ўяўляюць, якая небяспека ім пагражае. Гэта турбот, якога рэжысёр Глюсь запрасіў у сваю норку. Рэжысёр Глюсь ахоўвае яго ды ягоных сыноў ад дамаганняў злачынцы. Астатнія жыхары ваколіцы таксама не ўсведамляюць небяспекі, што бесперапынна іх падпільноўвае. Але не толькі гэта з'яўляецца прычынай таго, што назва 7-й серыі «У аблозе». Ты дакрануўся? Не дакрануўся, дакрануўся, не дакрануўся, дакрануўся. Вы абодва паводзіце сябе некультурна. Добры дзень. Добры дзень. У Глюся ў норцы вельмі злыя турботы. А хто гэта? Хворыя турботы. Зараза, гэта жахліва. Трэба неадкладна біць трывогу. Трывога, Трывога. Зараза. Прабралася ў дом Глюся. Бромба якраз прынесла гэтую навіну. Мы таксама спяваем песні. І што ж нам болей трэба, калі ніхто не гоніць нас? Навокал любыя дрэвы, і ціха мінае час. Тры сыны і адзін тата турботікі з турботам. Увесь сусвет абыдуць турботікі з турботам. Што колік з'ядуць ахвотна. І ворагі нас не падпільнуюць. Дык што яшчэ нам трэба? Статкам тры сыны. Па зараслях ды кустоўю чуецца ціхі смех. Няхай ніхто не чуе. Мы крочым бязгучна.
І ўрэшце дойдзем да месца, дзе нас болей не скрыўдзяць. Dojdziemy wreszcie w miejsce tarapacięta tarapata, gdzie nas nie skrzywdzą więcej. Boi się. О, боится, хіба мае нешта на сумленні. Że ён саромеецца. Не барані злачынцу. Вітаю сардэчна, шаноўнае спадарства. Z powodu choroby. З-за хваробы сваіх гасцей рэжысёр Гулюсь адмяняе паказ сённяшняга фільму. Там знаходзяцца турботы. Ліхія, хворыя турботы. Менавіта, зараза. Bzdura. Дробязі. У іх лёгкая прастуда. Дык хай тады ідуць куды-небудзь. Так, няхай ідуць. Турботы нікуды адсюль не пойдуць. Яны мае госці. Прэч, зараза. Аблога, аблога. Прэч, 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 прэч. Я азірну, чаму Глюсь не вяртаецца. Добра. Што сталася? Нічога. Ідзі прэч. Мальвінка, я ўжо іду. Мальвінка, Мальвінка. Мальвінка. Прэч. Прэч. Хутчэй, макавіты, хутчэй. Ты адчуваеш? Здарылася нейкае няшчасце. Глядзі. Ці Мальвінка ды Фікандер зразумеюць сваю памылку? Як складуцца лёсы абложаных турботаў? Што зробяць дэтэктывы? Пра гэта распавядзе 8-я серыя пад назвай «На плыце».